У Беларусі идут снегопады, а ў абласных цэнтрах павысілі тарыфы на праезд у грамадскім транспарце. Тым часам Лукашенко ляціць на дзень волі ў паўночную Карэю, а кіберпартызаны не выключаюць, што Мельнікава у Беларусі. Раскажам сёння і пра поспехі Арыны Сабаленкі. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Кур'ёзны, але крымінальны выпадак адбыўся ў адной з крамаў Магілёва. 28-гадовы мясцовы жыхар надумаў зладзіць сабе бясплатны шопінг. Мужчына спакойна сабраў поўны кошык прадуктаў, праігнараваў касу і выйшаў з будынку, робячы выгляд, што нічога не адбылося. Аднак ягоны план праваліўся. Дзёрзкі манеўр заўважыў работнік аховы, які затрымаў зламысніка на вуліцы. Як высветлілася пазней, мужчына ўжо меў праблемы з законам і быў раней судзімы за крадзяжы. Цяпер магілёўца чакае новая крымінальная справа. У Пінску вынесены прысуд у справе аб самасудзе праз рэўнасць. 23-гадовы жыхар гораду, даведаўшыся пра здраду жонкі, разам з 4 сябрамі пастанавіў пакараць палюбоўніка. Кампанія выманіла мужчыну з кватэры, збіла яго і запіхала ў багажнік аўта, пагражаючы вывезці ў лес капаць сабе магілу. Падчас паездкі пацярпелы спрабаваў выклікаць міліцыю, але тэлефон у яго адабралі. Выкрадальнікі спыняліся каля канавы, дзе працягвалі збіваць мужчыну і душыць яго. Пазней на прасёлкавай дарозе пагражалі прывязаць яго да дрэва ў лесе, аднак у выніку адпусцілі, загадаўшы маўчаць пра здарэнне. Схаваць злачынства не ўдалося. 3 удзельнікаў расправы атрымалі ад 1 да 2,5 года калоніі. 17-гадовага падлетка, які дапамагаў выманьваць ахвяру, асудзілі на 1,5 года хатняй химии. Далей без комментара. Подъехали к общежитию, он пошел проверять. Я вышел с машины, там какой-то, они там чуть ближе подошли и начал убегать. Сказал, догоняем, побежали догонять. Догнали, он начал там выкручиваться, я ему ударил ладонью руки, подзатыльник или как это правильно, по голове. Открыл багажник, сел в багажник, закрыл за ним крышку, мы сели, поехали. Вы в машине или где? Да, в багажнике, я меня везу. Пожалуйста, быстрее помогите. У Берасцейскай, Віцебскай, Гомельскай і Менскай вобласцях павысілі тарыфы на праезд у грамадскім транспарце. Адпаведныя пастановы аблвыканкаму апублікаваныя 24 сакавіка на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Кошт адной паездкі ў гэтых рэгіёнах вырас на 15 копеек да 1 рубля 5 копеек на звычайных і хуткасных маршрутах. Для экспрэсных маршрутаў гранічны тарыф павялічаны да 1 рубля 15 копеек. Таксама павысіліся тарыфы на прыгарадныя перавозы. Цяпер яны складаюць 14 копеек за кіламетр на звычайных маршрутах, 16 копеек на хуткасных і дадатковых рэйсах і 17 копеек на экспрэсных маршрутах. Адначасова падаражэлі і праязныя квіткі. Іх кошт павялічыўся ў залежнасці ад тыпу і гораду. Раней аб павышэнні цэнаў абвясцілі ў Менску. Згодна з пастановай Менскага гарвыканкаму, з 27 сакавіка кошт адной паездкі ў наземным транспарце вырасце з 95 копеек да 1 рубля 10 копеек, а жэтон у метро будзе каштаваць 1 рубель 15 копеек замест 1 рубля. Таксама павялічыцца кошт праязных. Адзіны праязны на месяц будзе каштаваць 65 рублёў 84 копейкі. У сацыяльных сетках набірае папулярнасць абвестка ад нацыянальнай антыдопінгавай лабараторыі. Здаровым мужчынам ва ўзросце ад 18 да 45 гадоў прапануюць удзел у даследаванні прэпарату пертузумаб. Гэта лекі, што выкарыстоўваюцца для лячэння раку малочнай залозы, самай частай анкалогіі сярод беларускіх жанчын. Карыстальнікаў соцсетак здзівіла, што жаночы прэпарат тэстуюць на мужчынах, але тлумачэнне банальнае. Для правярання біэквівалентнасці пол не мае значэння. Аднак выкарыстанне жанчын дзетароднага ўзросту ў такіх тэстах занадта рызыкоўнае для іхняй рэпрадуктыўнай сістэмы. Таму навукоўцы зрабілі стаўку на мужчынаў. Удзельнікам тэстаў абяцаюць 4000 рублёў. За гэтыя грошы добраахвотнікі мусяць прайсці поўнае абследаванне. Адзін уікенд правесці ў шпіталі пад наглядам пасля ўвядзення прэпарату, а потым наведваць лекараў паводле графіку. Каб стаць добраахвотнікам, трэба запоўніць анкету на сайце лабараторыі. Даследаванне ўжо ўзгодненае Міністэрствам аховы здароўя і этычным камітэтам. Александр Лукашенко 25 сакавіка наведае КНДР з афіцыйным візітам на запрашэнне Кім Чен Іна. Візіт дыктатара Беларусі адбудзецца на фоне катастрафічнага падзення гандлю з $1,5 мільёна ў канцы 90-х да літаральна некалькіх тысячаў за апошнія гады.
У студзені 2025 года Александр Лукашенко заяўляў, што КНДР нібыта скіраваў Беларусі прапановы правесці сустрэчы на найвышэйшым узроўні. Аднак гэтыя словы публічна зняпраўдзіла сястра паўночна-карэйскага лідара Кім Йо Чонг. Яна заявіла, што ініцыятыва зыходзіла ад беларускага боку і падкрэсліла, што для развіцця стасункаў Менск мусіць выразна пазначыць свае намеры. Эксперты скептычна ацэньваюць эканамічныя перспектывы такой паездкі. На адрозненне ад Расіі, якая прапануе Пхеньяну рэсурсы і вайсковыя тэхналогіі, Беларусі пакуль складана сфармуляваць прапанову, якая магла б зацікавіць адну з самых закрытых краінаў свету. Прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шамятавец назвала цалкам верагоднай версію, што была кіраўніца фонду «Беларусь Ліберці» Анжэліка Мельнікава цяпер у Беларусі. Раней у інтэрнэце з'явіліся фота жанчыны, падобнай да яе, у адным з менскіх спартзалаў, а бацька Мельнікавы ў размове з журналістамі пацвердзіў, што дачка ўжо даўнавата жыве ў краіне. Паводле Шаматавец, пасля апошніх навінаў пра Анжэліку Мельнікаву кіберпартызаны больш не звярталіся да праваахоўных органаў Польшы. Тым часам пракурор Нацыянальнай пракуратуры Польшы, паводле адказу на запыт Белсату, ці мае ведамства інфармацыю аб фота Мельнікавай з Менску і ці будзе гэта ўлічваць, па-ранейшаму сцвярджае, што не можа раскрываць звестак пра вынікі расследавання. З Менску запусцілі новы міжнародны аўтобусны маршрут у літоўскі Тракай. Рэйсы будуць штодзённыя, двойчы на сотні. Аўтобус ідзе праз Іўя і Воранава, а на тэрыторыі Літвы абавязкова заязджае ў Вільню. У найлепшым выпадку дарога зойме ўсяго 5,5 гадзінаў, бо маршрут пралягае праз кантрольна-прапускны пункт Беняконе, дзе звычайна няма вялікіх чэргаў. Квіток у адзін бок каштуе 130 рублёў. Першая ракетка свету Арына Сабаленка упэўнена прабілася ў чвэрцьфінал прэстыжнага турніру ў Маямі. У матчы супраць кітаянкі Джэн Ціньюэнь беларуска не пакінула шансаў апанентцы. Сабаленка перамагла ў двух сетах 6-3, 6-4. Цікавым момантам матчу стала неймаверная падтрымка Сабаленкі ад мясцовай бразільскай дыяспары. Пасля матчу Арына пажартавала, што абрала правільнага жаніха, бо трыбуны літаральна шалелі ад захаплення. Сабаленка падзякавала заўзятарам за бурныя авацыі. Цяпер Арыну чакае чвэрцьфінальная бітва. Наступнай суперніцай першай ракеткі свету стане амерыканка Гейлі Баптыст. Беларусам рана хаваць зімовыя курткі. Пасля анамальна цёплага сакавіка ў Еўропу рвецца арктычны халодны фронт. Еўрапейскі цэнтр прагнозаў папярэджвае, атлантычнае цяпло будзе заблакаванае, а снег можа выпасці нават у Марока. Беларусь пакуль застаецца ў цёплай зоне. У гэтыя выходныя нас чакае амаль летняя спёка, да плюс 20 градусаў. Аднак ужо з пачатку красавіка сітуацыя рэзка зменіцца. Паводле прагнозаў праекту «Метеовайб», паўднёвыя патокі зменяцца паўночнымі. Гэта прынясе замаразкі і ападкі ў выглядзе мокрага снегу. Пры гэтым сіноптыкі супакойваюць. Гарызонт планавання далёкі і прагноз можа быць скарэктаваны. Але рыхтавацца да тэмпературных арэляў варта ўжо цяпер. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.